Усім прывітанне! У гэтым відэа я распавяду і пакажу, як праходзіць электронная рэкрутацыя ў польскую сярэднюю школу. Паехалі! Пачнем з таго, што я паступіла ў рэйтынгавы ліцэй. Як праходзіць рэкрутацыя і як гэта зрабіць, я расказала ў сваіх апошніх відэа. Спасылкі на іх будуць у апісанні. Ёсць мноства сайтаў электроннай рэкрутацыі, а так як я жыву ў паморскім ваяводстве, моя рэкрутацыя праходзіла ў Набор Паможа. Сайт сапраўды вельмі зручны. Тут публікуюцца ўсе дзеянні, якія табе трэба здзейсніць. Напрыклад, можна знайсці сабе школу, паглядзець тэрміны прыёму. Першае – гэта падача заяўкі, то бок внёску. Спачатку ідзе рэкрутацыя на вашым сайце, а потым запаўненне внёску. Туды ўносіцца дадзеныя навучэнца і яго бацькоў, а таксама дадатковая інфармацыя. І менавіта там вучань складае спіс выбраных школ. Гэта значыць, што на першае месца ён ставіць у школу, у якую хоча паступіць. Варта адзначыць, што ў Гданьску можна было ўнесці хоць 50 школ. А ў іншых гарадах гэта колькасць можа састаўляць нават 3. Гэты ўнёсак можна падпісаць электронна з дапамогай профіля Зауфанова. А калі не, то раздрукаваць яго і пайсці ў школу першага выбара. Зноў жа, на сайце, дзе падавалася я, было ўсё вельмі проста. Таму што да кожнага этапу рэкрутацыі было запісана азнаямленчае відэа. Яно вісела для ўсіх у агульным доступе. Далей у некаторых школах у справу вступаюць экзамены. Экзамены праверкі накіраваных здольнасцяў. Таму да таго, як унесці ў спіс нейкую школу, звярніце ўвагу на тое, ці трэба там здаваць гэтыя экзамены. Зноў жа, дата ў кожным ваяводстве розная, так што сачыце. І яшчэ, калі дзіця не прыступіла да экзамена ў першы раз, даецца магчымасць здаць іх у другі. Да гэтага таксама існуе дата. А што, калі я перахацеў ісці ў тую школу, якую паставіў на першае месца? Не бяда, таму што ёсць магчымасць унесці змены ў раней пададзеную заяўку. Як гэта зрабіць, хутчэй за ўсё будзе прапісана ў вашым сайце рэкрутацыі. 20 чэрвеня выпускнікі атрымліваюць пасведчанне, што скончылі польскую школу. Адразу пасля гэтага ці пазней трэба ўнесці адзнакі і дадзеныя ў сістэму. Аналагічна працуе з вынікамі экзаменаў. Заходзім у сістэму, тыкаем аркуш osiągnięć, змей і ўпісваем ўсё, што ад нас жадаюць. Потым копіі гэтых дакументаў, а менавіта пасведчання і экзаменаў, трэба прынесці ў школу першага выбара. Далей у нас ідзе самае галоўнае. Публікацыя спісаў, у якую школу ты трапіў. Я адразу трапіла ў ліцэй, які стаяў на першым месцы. Для таго, каб цябе ўзялі, трэба пацверджанне волі прыняцця. Гэта значыць, што трэба прынесці арыгіналы дакументаў, якія ты ўжо прыносіў. Таксама карту здароўя, яе выдаюць у канцы года разам з пасведчаннем. І таксама трэба прынесці 2 фатаграфіі, як на пашпарт. І ўжо праз некалькі дзён публікуюць спіс прынятых у школу. Давайце свае пытанні ў каментарах, а таксама пішыце мне ў дырэкт у Instagram. Падпісвайцеся і стаўце падабайкі. Пока-пока!